І аб спорце. У Гомелі працягваюцца абласныя спаборніцтвы па хакеі сярод дзяцей і падлеткаў «Залатая шайба». Барацьбу за перамогу вядуць каманды дывізіёна «Б» – спартсмены 2002-2004 гадоў нараджэння. Удзельнічаюць дружыны раёнаў і гарадоў, дзе няма фізкультурна-спартыўных збудаванняў са штучным лёдам. 20 каманд на арэне лядовага палаца спорту прадстаўляюць больш як 300 юных хакеістаў. Для іх «Залатая шайба» – гэта займальныя спаборніцтвы, цікавы вопыт і рэальны шанс заявіць пра сябе. Каб трапіць на навучанне да моцнага трэнера, дастаткова добра паказаць сябе на лёдзе. На спаборніцтвах заўсёды прысутнічае выкладчыцкі састаў спецыялізаваных вучэбна-спартыўных устаноў, які шукае таленавітых хакеістаў. Этим соревнованием завершаются областные этапы «Золотой шайбы». Остаются республиканские, так сказать. Да? Один из этапов республиканский пройдет в городе Жлобине. Это будет 26 марта. Я думаю, что фавориты у нас по районам остаются. Это как Лельческий район. Поэтому ничего, я думаю, сенсации не произойдет, но мало ли, победит сильнейший. Залатая шайба працягнецца да 1 сакавіка. Пераможца атрымае права прадставіць Гомельскую вобласць на рэспубліканскім этапе, які пройдзе з 26 па 28 сакавіка ў Жлобіне. Нагадаем, перамогу ў малодшай узроставай групе ўжо атрымала каманда Лельчыцкага района.